календары лістапад, нядзеля. На гадзінніку паміж 10 і 11 усе тэлепрыёмнікі краіны настроены на Беларусь-3. У эфіры нацыянальны хіт-парад 100 песень для Беларусі. Прывітанне, меламаны! Ну што, гатовы да чарговага музычна-пазнавальна-забаўляльна-настрою-здымальнага шоу? Я, Вольга Сацюк, урачыста прамаўляю. Мы пачынаем! Пачынаем развітвацца з тымі, для каго гэты тыдзень з мрочнымі фарбамі размаляваным аказаўся. Міма каго птушка шчасця з такім, я б сказала, яхідным выглядам прыляцела, у каго не трапілі стрэла ўсе народны любві і прызнанні. Так-так. Я пра тых, з кім мы вымушаны сёння развітацца. Цягні, не цягні, волечка, час, а абавязкі свае выканаць усё роўна давядзецца. Такім чынам, пяцёрка тых, хто выбывае з хіт-параднай абоймы. Ірына Дарафеева. Да сустрэчы. Я хадзіла ля дубоў, ля дубоў, назбірала жалудоў, жалудоў. Прыехалі курцы, сялі мы, пакупілі жалуды, спеляны. Ты далі мне добрыя грошы, я купіла боты харошы. Ты далі мне добрыя грошы, я купіла боты харошы. Што ў мяне жалуды ў пелене. Я хадзіла ля дубоў, назбірала жалудоў, жалудоў. Я хадзіла ля дубоў, назбірала жалудоў, жалудоў. Георгій Калдун, шкада. Прыплылі да беражочку, дай паселі наш вірочку, дай паселі наш вірочку, напісалі па лісточку, напісалі. Хлопец даволі малады, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Фолкор, нечакана. Ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі, ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Прыйшлі яны да лесу, ды селі як заўжды. Цалуе хлопца дзеўка, а ён есць пірагі. Ой, ці чулі, ой, ці чулі вы, цалуе хлопца дзеўка, а ён есць пірагі. Утрапілась няшчасце, напалі ворагі, забралі дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі, ой, ці чулі вы, забралі дзяўчыноньку ды сырам пірагі.
все повяло. Травка зеленей. Гурт «Пава», будем сумовать. Приди, милый, пожалей. Никто меня не жалеє. Приди, милый, пожалей. Пожалел бы тебе, мила. Александр Ильевич, «Пакуль». Дівчина воду брала, чорнявая молода. Там дівчина воду брала, чорнявая молода. Дівчиночка воду брала, хлопець коня набавав. Коня-то я криніченький, сада дівку спадав. Сябры, вернуть выканаўцаў, у якіх мы згубілі сёння, толькі вам па сілах. Пакідайце свае пажаданні, просьбы, прапановы ў нашай афіцыйнай групе ўКантакце. І зноў наталяйцеся любімымі песнямі ў выкананні любімых артыстаў. Галасаванне ідзе на сайце ў раздзеле «Нацыянальны хіт-парад» з нядзелі па сераду. Не забывайцеся таксама, што прагаласаваць можна не больш за 5 кампазіцый. А я перахожу да пяцёркі тых, хто імкнецца не толькі ўварвацца на наш музычны алімп, але і заняць на ім дастойнае месца. Так што хвалюйцеся, хіт-парадныя старажылы, поўныя сіл, запалу, энергіі, настырныя прабіўныя навічкі выходзяць на сцежку барацьбы. Сябры, глядзіце на іх пільна, слухайце уважліва і галоўнае – голосуйте. Меня мать из малку научала, меня мать из малку научала, как я рано хлопцам, как я рано хлопцам не любила, не какала, как я рано.
ходил батька без штану, мать без сорочки. Кровь мои гречаники, кровь мои ячны, замуж мои гречаники, такие не смажны. Кровь мои гречаники, кровь мои милые, кровь мои гречаники, приболите силы. Пошла баба по селу муки грецкой добывать, муки грецкой добывать, гречаники учинять.
чердачок. Там стояли кавалеры, а на улице молчок. Ой, Олик, стояли, стояли, ой, Олик. Яны стояли, говорили, яны стояли, говорили. Таечка, не таечка, чудо, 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 чудачок. Там стояли кавалеры, а на улице молчок. Перша кажа, я люблю, перши кажа, я люблю. Таечка, не таечка, чудо, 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 чудачок. Там стояли кавалеры, а на улице молчок. Другий кажа, я возьму, другий кажа, я возьму. Кажа, будем жить, третий кажа, будем жить. Таечка, не таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стоят кавалеры, а на улице молчок. Да новобранцаў прыгледзеліся, прыслухаліся, фаварытаў, спадзяюся, для сябе абралі. І вось што яшчэ хачу сказаць. Калі жадаеце ўбачыць сваіх любімых выканаўцаў у нашым хіт-парадзе, пакідайце свае пажаданні, просьбы, прапановы ў нашай афіцыйнай групе ўКантакце. Усе заяўкі мы разглядаем і па магчымасці стараемся выконваць. Вось яна, дзясятка шчасліўчыкаў тыдня. На першай з канца прыступцы па выніках вашага сябры галасавання аказваюцца, шчыра прызнаюся, нечаканы для мяне вынік Дмітрый Карась і Марына. Такое адчуванне, нібыта канкурэнты закрылі ў мураванай мураванцы паклонікаў дуэта і вялікі амбарны замок на дзверы павесілі. Да ўсяго і гаджэты адабралі. Фантазія, скажаце, у мяне надта багатая. Магчыма. Але прыхільнікі, галасуйце за сваіх любімых выканаўцаў больш актыўна. Напорыста! Дмітрый Карась і Марына дзясятая. Вино да вино, зелено. Я ты, я камень, папе.
яшчэ адзін рэгрэс тыдня. Кейсі і прыгожы, і абаяльная, і таленавітая. І чаго вам, фанаты даражэнькія, не хапае? Не разумею. Значыць, так. Бярыце ў рукі пераносныя гаджэты, уключайце стацыянарныя камп'ютары і як след зрабіць работу над памылкамі, каб не было пасля пакутліва балюча за памылкова пражыты дзень. Галасуйце, а Кейсі сёння 9-е. Адкрыццяў цудны чарговы тыдзень паднёс. І нечаканасцяў, і здзіўлення. Ну не магу маўчаць. З вамі ўсім, што адбываецца, дзялюся. Толькі ўявіце. На 8-й хіт-параднай прыступцы сёння вымушана размясціцца Леся Кодуш і Слава Нагорны. Хаця, чаго я ўжо так песімістычна? Ну 8-й, ну бывае. Галоўнае знакаміты хіт-парады дуэт па-ранейшаму ў абойме. Зайшло солнце за вагон.
На сёмым месцы утульна размяшчаецца Таццяна Глазунова. Шчыра і з задавальненнем віншую спявачку, якая з ліку пяцёркі так званых навічкоў трапіла ў наш шорт-ліст і адразу на сёмую прыступку. Выказваю словы падзякі вам, шаноўныя паклоннікі Таццяны. Без вас, вядома ж, нічога б у яе не атрымалася. Малайцы, пастараліся, атрымлівайце бонус. Таццяна Глазунова на вялікай імправізаванай хіт-параднай сцэне спявае для вас. Белая бярозачка, белая бярозачка, чаму не зялёная? Як жа мне зялёнай быць, як жа мне зялёнай быць? Темным лесе стою. На шостай прыступцы яшчэ адзін здабытак тыдня. Кампанію да эстрадных мэтраў, дзякуючы вашым сябры-намаганням, далучылася ясная, пяшчотная, тёплая, яркая зорачка, імя якой Надзея Місякова. Ну што, патрымаем таленавітую дзяўчыну? Дапаможам упэўнена вышэй і вышэй па хіт-параднай лесвіцы ўздымацца. То за справу Надзея Місякова сёння шостая. Давно не видалася, я горе.
далее узлятаем вышей. Пятое место. Занять его я запрошаю Анжелику Пышнову. Не дозволили поклонники застаться спевашцы поза порогом хит-парадного дома. Собрались громадой дружно за справу по подтрымце голосистой девшины взялись. Ну что тут можно сказать? Молодцы! Анжелика раду своих добродеев блескучим выступлением. Все добро складывается у творчем житті и у хит-парадного старожила Саши Немо. На счастье, не принес неприемностей и черговый тыдень. Саша застается у обойми. Больше за тое, прикметно поляпшая позиции, с 10-й приступки одразу на 4-ю перебирается. Радуйся за калеву и объявляю его выход на нашу сцену. Саша Немо! Четвертый. Ой, гер, перцем, перцем, лупцем, перцем, лупцем, мельница. Ой, гер, перцем, перцем, лупцем,
Трэцяе месца, бронзавы медаль. Сёння ён уручаецца спеваку, які некаторы час таму раптоўна пакінуў нацыянальны хіт-парад 100 песень для Беларусі. Але здолеў перажыць і перамагчы так званую чорную паласу і з лонгліста адразу ў шорт-ліст трапіў. Жаданне быць з намі і намаганне яго ажыццявіць дастойнае захапленне. Віталь Пракаповіч, трэці. А ў полі пры дарозе дзеўка жыта жала, убяжалай крынічэнькі коніка хвала, убяжалай крынічэнькі коніка хвала. Конік сівы воду піе, дарожаньку чуе, а Бог знае, Бог ведае, дзе казак начуе. А Бог знае, Бог ведае, дзе казак начуе. А начуе казаченька у карчме на кровати. Прыйшла яго родна маці, кліча вячэраці. Прыйшла яго родна маці, кліча вячэраці. Ой, вячэрай, мая маці, калі наварыла, а я пайду вячэраці, дзе дзяўчына міла. А я пайду вячэраці, дзе дзяўчына міла. Утапіўся казаченька, шапачка всплывае, ходзіць дзеўка па беражку, ручанькі ламае. Ходзіць дзеўка па беражку, ручанькі ламае. Не ламай ты, дзеўка, ручак, бо паломіш кольца. Ты не мела мець, не будзеш такога малойца. Ты не мела мець, не будзеш такога малойца. Ну вось, незаўважна мы і да ганаровага другога месца дабраліся. Сярэбраны медаль, гэта вам не жартачкі, атрымае той, хто па выніках вашага галасавання на другую прыступку ўзыдзе. І гэтай асобай сёння будзе я. Шчыра прызнаюся, пасля залатых тыдняў гэты вынік мяне крыху засмучае. Але я зраблю ўсё магчымае, каб выправіць сітуацыю. Вольга Сацюк, другое месца. Я на любви.
Дзявятка абвешчана, і нам нішто і ніхто не перашкаджае кунуцца ў творчасць лепшых яшчэ разок. Дзясятае месца Дмітрый Карась і Марыда. Вечарамі золакам аж да ранку вышывала дзяўчына вышыванку. Вышывала Кейсі, дзявяты радок. Вышывала чорную і чырвону. Леся Кодуш і Слава Нагорны восьмыя. Тым саце размаўлялі дзеўка і каса. Белая бярозачка, белая. Татьяна Глазунова, сёння сёмая. На шостым месцы Надзея Місякова. Толькі бачу, хлопец дзяўчыну вядзе, а я думала, ахотнік ідзе. Анжаліка Пушнова ў рэйтынгу пятая. Чыя гэта парада, уся пяроскай уліта. Дзіва, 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 дзіва. Саша Нема, чацвёрты. Ана гары мельніца, мельніца. Ой, гер-вер-вер, герцам, перцам, луцам, луцам, мельніца. Ой, гер-вер-вер, герцам, перцам, луцам, луцам, мельніца. А ў полі пры дарозе. Трэцяе месца Віталь Пракаповіч. Убяжалай крынічэнькі коні. Вольга Сацюк, серабро. Пасылала горліка па ваду. Пасылала горліка па ваду. Першае месца і асобу, якая заслужана ўздымаецца на самую верхавіну нацыянальнага хіт-парада, я назаву з надзвычайнай радасцю і неверагодным задавальненнем. Аня Зайцева, першае месца. Ура! Пад гарой карчомка, а ў той карчомцы весь мой род гуляе. Весь мой род, весь мой род, весь мой род гуляе. І мяне, мяню спамінае. Долю мае, лепшу долю мае, ты з намі гуляе, ты сваю, лепшу долю мае, ты сваю, лепшу долю мае. Белой полу.
Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце www.belarus.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе нацыянальны хіт-парад у ВКонтакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень!